Господарство в попередніх частках нашого фільму про розкопки подмурку старого дома, прикладно другої половини 19 століття, ми показали вам, що знайшли цегли з фрагментом клейма Паричі, Розенберг і Іван. Сьогодні у нас іде дощ, тому самое идеальное надворье для того, как протягнуть наши раскопки. Почнем далее наши раскопки. Вот. Что мы тут маем? Трохи почистим нашу територію, поглядим, что у нас цікавого. Ось, до речі, каменчики, маленькие некие каменчики в глине. Укладцы вот где-то и они витались майстром, ну, замешивались разом с глиной, укладывались сюда. Ось. Я бачу ось вельми перспективні цегли, скажем так. Коли ви пам'ятаєте, в минулих серіях я вам розказав, що цегли, які мають клеймо, вони відрізняються від таких сучасних цеглів. Ось, гэта цеглы больш важаць, яны больш шырэйшыя, некалькі, ну, можа быць незначна, але крыху шырэйшыя. Ось, і таму я вам нават покажу зараз гэтыя цеглы, якія могуць быць перспектыўнымі. Я ось іх ужо заўважаю. Зараз покажу вам. Значыць, вось наша кладка. Вось гэта, відаць, больш набліжаная да сучаснага, да 20-го стагоддзя цэгла. Гэта вось прыкладна таксама, мабыць. А вось гэтая цэгла, яна значна шырэйшая. Да рэчы, можа быць, вось уже тут ёсць нейкае клеймо. Сапраўды, я хочу павіншаваць вас, сябры. Вось, па-мойму, гэта ўжо нейкі знак клейма. Што гэта за літарка? Сказаць зарана, але, магчыма, ну, гэта літара Р перавернутая. Ну, так глядзець трэба вось так на яе. Гэта літарка R, можа быць і не. Якія яшчэ цэглы перспектыўныя? Вось гэтая, мне здаецца, цэгла. Магчыма перспектыўная. Вось она больш шырэйшая. Вось гэта, мне здаецца, перспектыўная цэгла, дзе мы можам нешта знайсці. Ну, і прыкладна, што ўжо і ўсё. Ну, давайте далей пачнем раскопваць. Вось тут літарка R, по-моему. Дождь наш суцішваецца, раскопки працягваюцца. Господарство. Ну что ж, давайте, напэўна, падыдзем вось да гэтай цэглы, на якой ёсць клеймо. Сапраўды, оно добра здымаецца. Все мы ведаем, что калі кладка кладецца, то наадварот гэты стык павінен перекладацца іншай цэглай зверху, так? А тут нават пра гэта майстар і не паклапаціўся. Ну што ж, віншую вас, сябры. Ёсць у нас цэгла з кляймом. На жаль, тут ёсць толькі адна літара. Вось я зняў нашу цэглу. Яна сапраўды аказалася перспектыўнай. Яна такая больш барвовая цэгла, цёмная такая, старая, якасная. Вось мы бачым, гэта альбо апошняя літара Р, альбо гэта, калі вось так ісці, то першая літара. Ну, наўрад ці, хутчэй за ўсё, што гэта апошняя літара Р. Вось, я ўпершыню знаходжу такую цэглу напрыканцы. Пакуль што гэта за надпіс вызначыць немагчыма для мяне. Такіх цэгл я не сустракаў. Я меркаваў, што гэта Розенберг, а ў Розенберга напрыканцы ставіцца літара Йор, альбо сёння мы яе ведаем як цвёрды знак. Ну, ось, ну тут гэта немагчыма вызначыць, што вось гэта нейкі цвёрды знак, таму што зусім в іншы бок ён. Хаця, ну, з цвёрдага знака, прынамсі, ці з літары Йор не можа пачынацца слова.
Таму мяркуем, што гэта все ж таки літара Р. Што гэта за надпіс, цяжка вызначыць, я паўтаряю, таму што мы маем толькі адзін спадарства. Все, я зразумел, што гэта за цэгла, і я вас всіх віншую. Мне прыйшла версія, прыйшла здагадка, што гэта цэгла Розенберг. Значит, спадарства, я вас віншую. Гэта цэгла Розенбергаў. Вось гэта літара R пра гэта гаворыць. Гэта фрагмент яе, вядома. Дарэчы, гэта самая старая цэгла Розенбергаў. Гэта прадпрыемства знаходзілася ў Бабруйску. Гэта было 3 заводы па вытворчасці цэглы. Завод ці цагельня Розенбергаў была самая магутная ў Бабруйску. У 1847 годзе выйшаў такі дакумент, які абавязваў кожнага вытворцу цэглы клеймаваць яе, але у дакуменце не гаворылася, як гэта рабіць. Таму Розенбергі ад самага пачатку клеймавалі яе сваімі ініцыяламі. Першы Розенберг, які заснаваў сваё прадпрыемства, яго звалі Гірш Розенберг. Вось, на жаль, мы не можам вызначыць, ці Гірш гэта Розенберг, але я на 100% упэўнены, што гэта Гірш Розенберг. Таму што в інтэрнэце сустракаюцца такія цэглы, і я вам пакажу на відэо гэтую карцінку. Гірш Розенберг клеймаваў сваю цэглу 2 ініцыяламі Г.Р. альбо проста Г і Р. Гірш Розенберг. Гэта значыць, што мы можам дакладна вызначыць, што гэта цэгла была зроблена ў перыяд 1847 по 1893 год, прыкладна вось так. У 1893 годзе ўжо выйшаў кодекс о прамысловасці, дзе абавязвалі вытворцаў цэглы пісаць на ім цалкам сваё прозвішча. Я вельмі хвалююся, таму што гэта цэгла у мяне ўпершыню з'яўляецца ў маёй калекцыі. Я ўпершыню яе знайшоў тут, на сваім лецішчы. Падобных цэглаў я не знаходзіў. Дакладней, у меня ёсць цэгла Розенберг, але гэта больш пазнейшы варыянт. Менавіта пасля 1893 года. Цэгла, дзе ўжо цалкам было напісана Розенберг на клейме, і была аблямоўка клейма. Там ставілася штамп майстра, дакладней нумар майстра, каб было дакладна вызначыць, хто зрабіў гэтую партыю цэглы. То вось на гэтай цэглы, якая спачатку пачала рабіцца Розенбергамі, ніякіх клеймаў майстра не ставілася, проста былі ініцыялы. Гірш Розенберг, Г.Р. І мы з вами знайшлі вось такую фрагмент цэглы, дзе захавалася толькі адна літара Р. Мае сябры, землякі, аматары краязнаўства, цэгла Розенбергаў. І вось я яе крыху адмыў вадой, і мы выдатна бачым, што пасля літары R ёсць кропка. Тое, што я і вось тэарэтычна вам зараз сказаў, на практыцы высветлілася, што сапраўды тут ёсць кропачка пасля літары R. Таму у мяне няма ніякага сумневу, што гэта самая старадаўняя цэгла, фрагмент цэглы Гірша Розенберга, прадпрыемства, якое было ў Бабруйску, вось, заснавана вось габрэем па нацыянальнасці. Ну, віншую, Розенбергі.